Абрад саракі ў Валаўску заўсёды ладзіцца весела і каларытна. Самабытнай атмасферай яго напаўняюць песні-вяснянкі ў выкананні артыстаў народнага фальклорнага ансамбля «Валошкі». Вясну сустракаці, лета заклікаці, а зялёны явар кудравы. Вось і дачакаліся мы вясны. Сёння ж свята 40 святых. Няхай наступят теплые дзянёчкі і пойдуць частыя дожджачкі. Абрад суправаджаецца карагодамі, народнымі гульнямі і забавамі. Удзельнікі падскокваюць на драўляных дошках-арэлях, пераадольваюць перашкоды з прадметаў сельскага побыту, упрыгожваюць колы і затым катаюць яго па полі, водзяць традыцыйны ручаёк. Усё для таго, каб вясна была цёплай, а год ураджайным. Галоўны сімвал абраду саракі – жаваранкі. Самаробнымі папяровамі тут упрыгожваюць дрэвы і пры гэтым загадваюць жаданні. Лічыцца, што яно абавязкова выканаецца, калі птушка правісіць 7 дзён. Ключавым абрадавым дзействам з'яўляецца падкідванне жаваранкаў з цеста пад старадаўнія напевы, каб яны паклікалі вясну. Жавароначки, приляціце, землю матушку обудите и дождичком напоите. Бо зимушка надоела, хлебушек пераела. Сёння на досведку удзельніцы народнага фальклорнага ансамбля «Валошкі» спяклі 40 жаваронкаў. Яны сімвалізіруюць прыход хуткай вясны. Каб быў добры ураджай, щоб было цёплае лета, дажджлівае лета, уражайнае лета. І гэтыя жавароначкі раздаюцца усім тым, хто прыйшоў да нас на свята. Работнікі Валаўскага цэнтра народных традыцый захоўваюць аўтэнтычнасць унікальнага абраду и пашыраюць праграму свята новыми элементами. Я работаю уже более 20 лет в Доме культуры. Была у нас предшественница моя, Мария Журавлева. Она собрала этот уникальнейший обряд, собрала коллектив, но мы уже научились от нее, и этот обряд продолжает жить. У каждой деревни получается свое гуканье весны. У нас это делается на 40 святых. Мы выпекаем жаваронков, и этими жаваронками кличем весну. Славутая беларуская легкаатлетка, удзельніца алімпійскіх гульняў, бронзавы прызёр чэмпіянату свету і Еўропы. Алена Данілюк-Неўмяржыцкая, ураджэнка Валаўска. Кажа, абрад саракі кожны раз вяртае яе ў дзяцінства. Не забываем свою родину, потому что родина дает нам вдохновение для того, чтобы творить где-то в другом месте. Я поддерживаю наш коллектив, и когда они проводят обряды, мы приходим и с ними вместе участвуем. Вот как сегодня на сараку зазываем весну, чтобы все было хорошо. Штогод да абраду долучаются жыхары суседніх вёсак, моладзь и дети. Это интересно тем, что разные игры мы играем, мы призываем весну, чтобы она поскорее пришла. Но оно интересно всем, всеми традициями. Это своего народа, это, конечно, наши предки придумали. И вот оно с года в год всегда происходит такое вот. Я стараюсь не пропускать, как я раньше тоже принимала участие в этом обряде, а сейчас я уже студентка, но всегда равно не забываю вот этот обряд. Абрад саракі ў Валаўску дазваляе даведацца пра традыцыі продкаў, адчуць адзінства з прыродай і запамінальна правесці час. Вераніка Варашыліна, Дмітрый Котаў, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Ельскага раёну.